У Беларусі завершыўся чарговы этап падрыхтоўкі да выбараў прэзідэнта краіны, стварэнне участкаў для галасавання. На тэрыторыі Гомельскай вобласці іх 1070. Гэта крыху менш, чым было на выбарах у мясцовыя саветы дэпутатаў у 2014 годзе. Пры гэтым, калі ў адных раёнах лік участкаў нязначна скараціўся, у іншых, наадварот, участкаў створана больш. Аналіз паказаў, што колькасць патэнцыяльных выбаршчыкаў на тэрыторыі абслугоўвання некаторых участкаў перавышае прадугледжаны максімум – 3000 чалавек. У сувязі з гэтым было прынята рашэнне аб адкрыцці дадатковых участкаў. У асноўным гэта тычыцца раёнаў новабудоўляў у Гомеля і Мазыра. Скарачэнне участкаў адбылося ў асобных сельскіх раёнах, паўплывалі дэмаграфічная сітуацыя і міграцыйныя працэсы. Таксама створаны выбарчыя ўчасткі ў 2 вайсковых часцях, у 43 дамах адпачынку, санаторыях, профілакторыях і іншых аздараўленчых установах. У настоящее время ведется активная работа по выдвижению представителей в состав участковых избирательных комиссий. Данная работа по выдвижению должна завершиться до 23 августа и до 26 августа, соответственно, должны быть образованы участковые избирательные комиссии. Никаких серьезных нарушений, препятствующих проведению избирательной кампании в области нет.